Кожны з 10 дзён акцыі быў замацаваны за органамі дзяржаўнага кіравання і грамадскімі арганізацыямі. 6 верасня свае тэматычныя мерапрыемствы праводзілі людзі ў пагонах, прадстаўнікі аддзелаў органаў унутраных спраў. Асобая ўвага дзецям. Пачатак новага навучальнага года – гэта заўсёды няпросты перыяд адаптацыі школьнікаў пасля летніх канікул. Таму арганізатары прапанавалі вучням замацаваць правілы бяспечных паводзін дома і на вуліцы у выглядзе квест-гульні на 7 станцыях. І практычна на кожнай з іх узгадвалі пра належны пераход чыгуначных путей і пешаходных дорожак, без праслухоўвання ў гэты час мелодый па гаджетах. Обращать внимание на приближающийся транспорт, как будучи на проезжей части, переход через проезжую часть. Остановиться, посмотреть по бокам, увидеть, удостовериться в том, чтобы его не травмировал, не подъехал, не сбил. Также особое внимание для детей мы объясняем по нахождению на улице, соблюдение правил каких-то личной безопасности, отходить от каких-то компаний, незнакомых компаний, от граждан незнакомых. Это касается больше всего детей младшего возраста. Когда родители на работе, то детям нужно возвращаться домой, чтобы они обращали внимание. На кожнай са станцыі заданне ў выглядзе гульні, красворда, загадак, віктарыны. Як дзейнічаць, калі ты раптам становішся сведкам надзвычайнага здарэння, што рабіць, калі звоняць у дзверы незнаёмыя людзі, дзе шукаць паратунку падчас навальніцы ў дарозе, чаму нельга выкладваць усю інфармацыю пра сябе і сваю сям'ю ў інтэрнэце. На гэтыя і мноства іншых пытанняў дзеці шукалі адказы разам з прадстаўнікамі сілавых структур. За правільныя адказы кожная каманда атрымлівала балы, а найбольш актыўныя ўдзельнікі заахвочваліся прызамі, сувенірами на адпаведную тэматыку. Вместе с классом мы ходили по разным станциям, разгадывали ребусы, загадки и вспоминали правила безопасности дома, в школе, на улице. Также нам рассказывали учителя в школе правила безопасности на 1 сентября. Задача адзінага дня бяспекі – развіццё ў грамадстве культуры бяспекі, жыццядзейнасці, правядзенне навучальна-выхаваўчай работы з падрастаючым пакаленнем і прапаганда бяспечных умоў пражывання насельніцтва. Упершыню такая акцыя адбылася ў Беларусі сёлета з 20 лютага па 1 сакавіка. Плануецца, што падобныя мерапрыемствы ў рэспубліцы будуць праводзіцца 2 разы на год. Алла Маркелова, Іван Бялкоў, МКТВ.